Василь Філіпенка з успамінаў аб яго вёсцы Тростянець, што на Лоўшчыне Гомельскай вобласці. Арабінавы сум. Чамусь не хоча адпускаць маю душу з майго дзяцінства ні маленькая хатка бабулі Фросі, ні сама бабуля, а больш за ўсяго арабіна, якая расла пад акном той хаткі. І шмат чаго бачыў, перажыў і пражыў, а той успамін моцна трымае, прымушае пакінуць аб тым гэты маленькі аповед. Бабуля Фрося была нам не роднай. Роднай цёткай была нашаму бацьку, але мы заўсёды лічылі яе самай роднай. Так і казалі: наша баба Фрося. Глядзелі як родную, дапамагалі, і радней не было нібы нікога. І хатку тую пабудаваў ёй бацька. А бабуля жыла адна ды не ўвесь час. Ой, шчасце жаночае было некалькі тыдняў. Якімі шчаслівымі былі Фрося з Іллём, калі жыць разам сышліся. Чуў ад людзей і я. Ды вайна ўсё ўмяшала ў бруд, долю, удачу і шчасце. Доля пакінула ім на двох пару тыдняў, пакуль не пачалася вайна 41-га. Забралі Іллю на вайну. Не вярнуўся. Шчасце дзявочае кончылася, нарадзіць не паспела, не адчула мацярынскага шчасця. Так і жыла наша бабуля Фрося. І колькі памятаю, расла пад яе акном арабіна. Адкуль яна взялася, ніхто распавесць мне не мог. Ці пасадзіла бабуля Фрося яе, ці бацька, ці небам пасланая. Толькі нешта кранальнае і велічна адчувалася ў той прыгажосці ціхуткай і сумнай. Мне ўсё больш думаецца, што яна вырасла там сама. Магчыма, мне так хочацца думаць. Не ведаю, але я заўсёды адчуваў яе роднасць са мной і нашай бабуляй Фросей. Магчыма, расла яна ў памяць каханага, любага яе Іллі, які недзе склаў галаву недакаханы, недацалаваны. Як жа горка і цяжка, думаю, бабулі Фросе было ўспамінаць яе Іллю, тыя 2 тыдні кахання і радасці на двох, на ўсё жыццё, на бясконцасць. Таму і арабіна, здаецца, такой сумнай была, ціхай, цнатлівай сваёй таямніцай, каб з бабуляй Фросей той сум раздзяляць і далей неяк жыць разам. Жылі сабе ціхенька, радаваліся, сумавалі, з болем жылі. І мы да яе кожны дзень прыходзілі, і яна да нас кожны дзень. Так і цеклі гады. Ужо паўстагоддзя прыйшло, а сустрэну арабіну ў горадзе, дакрануся да гронак яе, прывітаюся, згадаю арабіну суму і памяці нашай бабулі Фросі. Няма ўжо ні бабулі, ні той хаткі, ні арабіны. А сум вось жыве ва мне, сум восені цёплый, празрысты і чысты, як ранішняя раса на гронках той арабіны, або слёзы суму па каханым бабулі Фросі, калі згадвала ў самоце сваю маладосць, надзеі і страты самага лепшага ў свеце яе Іллі. Самага лепшага. 25.06.2024